6 месяцаў і 1 дзень мы не здаемся. Цяпер у краіне 239 палітзняволеных. МЗС Беларусі з кастрычніка не дае адказу замежным СМІ наконт акрэдытацыі журналістаў, а беларускіх калегаў кідаюць на лавы падсудных. Напярэдадні усебеларускага народнага сходу Святлана Ціхановская абвесціла стратэгію перамогі. А мы у студыі Белсат абмяркуем у жывым эфіры пытанні, якія хвалююць беларусаў. Аліна Коўшык, запрашаю, і мы ўжо гатовы пачынаць. Печально все очень. Все весьма печально. Поэтому все замалчивается, а где есть свобода слова, сразу же находится на человека статья. Я бы передал бы, наверное, чтобы он, наверное, закруглялся бы. Ой, что мне хотелось написать. Шел бы он уже на пенсию. Если мы все включимся в работу, к концу весны у нас будет сильная позиция для диалога. И тогда в мае мы начнем переговоры с представителями старой системы. Судила меня Цыганкова Елена Михайловна по статье 22.9 Кодекса об административных правонарушениях Республики Беларусь. Конечно, у меня частный дом, всегда убираю. Уночы з 9 на 10 лютага толькі ў Віцебску міліцыя правяла 9 ператрусаў у кватэрах прыхільнікаў перамен. 30 базавых атрымала сёння віцеблянка Тацяна Юхо за тое, што раздавала людзям незалежнай газеты «Віцебскі веснік», якое з'явілася ў горадзе пасля сфальсіфікаваных дзяржавою прэзідэнцкіх выбараў. Жали меня патруль милиционеры, сказали, что был звонок о том, что распространяется информация, содержащая сведения против милиции и ОМОН. У судзе чыгуначнага раёну Віцебску пастанову агучыла Алена Цыганкова. Спадарыня Тацяна плануе абскардзіць ейнае рашэнне ў абласным судзе. Двое чалавек затрымалі як падазраваных у незаконным абароце наркотыкаў паводле артыкулу 328. Уначы з ператрусам прыйшлі да маці актывісткі Ангеліны Туравец. Спадарыня Тацяна жыве ў вёсцы Ноўка Віцебскага раёну. Тацяна Туравец паспрабавала чыніць перашкоды міліцыянтаў у цывільным. Тады на яе надзелі кайданкі ды кінулі на падлогу. Пасля ператрусу затрымалі абвінавацелі паводле артыкулу 23.4 і 23.5. Нібыта Тацяна Туравец абражала міліцыянтаў, а пры спробе надзець кайданкі укусіла дваіх супрацоўнікаў за пальцы. Сёння суд Віцебскага раёну, суддзя Михаил Зубеня прызнаў яе вінаватай і аштрафаваў паводле 2 артыкулаў на 30 базавых велічыняў. Але на выхадзе судовай залі Тацяну зноў затрымалі цяпер на 72 гадзіны да выстаўлення абвінавачвання па ўжо крымінальнай справе паводле артыкулу 364 крымінальнага кодексу. 10 і 15 сотняў атрымалі Любоў Лунёва і Дмітры Солтан. У панядзелак яны рабілі апытанні на вуліцах сталіцы, іх затрымалі ды адвезлі на Акрэсціна. Сёння адбыўся суд, а ўчора мы сачылі за паказальным працэсам супраць Каці і Дашы, нашых рэдакцыйных сябровак. Пра вайну рэжыму супраць Белсату пагутарым з афіцыйнай прадстаўніцай тэлеканалу Беларусі Ірынай Слаўнікавай. Іра, добры вечар. Вітаю, Аліна. Якія апошнія дадзеныя, што ты ведаеш пра то, як сябе адчувае Люба і Зміцер? Бо ты была сёння на судзе, ці б магла крышку больш расказаць? Ну, суд был по вельмі для нас дзіўнаму і новаму артыкулу. Гэта дробнае хуліганства, у дачыненні да журналістаў, это просто нонсенс. Ну, як бы, калі мы абмяркоўвалі з адвакаткаю, то яна таксама была вельмі здзіўленая. Сведкамі выступалі міліцыянты.
Да, протакол затрымання не быў складзены, і мы не ведаем, на якой падставе Любу і Дзіму навогул даставілі ў будынак савецкага РУСу. Пра гэта і казаў і наш Дмітрый, і Любоў. Сведкамі выступалі міліцыянты, протаколы былі абсалютна аднолькавыя слова ў слова і як паказанне гэтых сведкаў. Ну, як бы спадзявацца на... Мы спадзяваліся, канешне, на штраф, і абаронца Любові і Дмітрыя даводзіла, што не супадзенне, і што і Люба казала, што міліцыянты хлусяць, і гэтага не было, і што яны не абражалі і нікога там і нічога не казалі, ім нават забаранялі ў будынку РУС нешта казаць. Люба, там, калі суддзя ў яе запыталась, ці штосьці яна хоча давесці суду, Люба пералічыла ў яе шэраг хранічных захворванняў. Яна даглядае былую сваю свекроў, якая амаль не ходзіць. Але пры гэтым суддзя яе уважліва выслухала і прызначыла нашай Любові Лунёвай 10 сотняў. Я таксама ведаю, што Люба не добра сябе адчувала вось у першы вечар пасля затрымання, ёй патрэбны былі лекі. Так. Як яна сёння сябе адчувае, ці ўжо лепей ці атрымалася перадаць лекі? Адвакатка, на шчасце, перадала Любе лекі. Наколькі вы ведаеце, перадачы забароненыя на Крэсціна уже амаль месяц. Адвакатка спрабавала папрасіць ратаўнікоў, гэтых ахоўнікаў, прыняць хоць нейкія сродкі гігіены, белізну, там, цёплыя шкарпэткі, бо мы ведаем, што на Крэсціна сапраўды адключылі ацяпленне, стаяць халады, маразы ў Менску, але ахоўнікі нічога не ўзялі, акрамя лекаў. Ну, 10 і 15 сотняў, гэта, канешне, шмат, улічвайце, што гэта ні за што. Нашы журналісты проста працавалі на вуліцах сталіцы, апытвалі людзей. Вось, але сведка... Я проста хочу дадаць, што як бы яны ўжо выпрацавалі тактыку, што калі б нашых Любу і Дзіму ўзялі проста за працу, то гэта бы быў агульнавядомы артыкул 22.9, па якім не прадугледжана адказнасць адміністратыўны арышт і толькі штраф. Яны перад заўтрашнімі і паслязаўтрашнімі падзеямі вырашылі у самых актыўных, самых заўважных асобаў выключыць з гэтага працэсу і проста вось кідаюць людзей па такіх протаколах, не ведаю, это нават не суд судзілішча, проста кідаюць людзей на сотні. Ірына, я ведаю, што не толькі Люба і не толькі Дзіма трапілі за краты. Сёння таксама затрымлівалі нашага калегу Лупача. Петра Лупача, гэта наш. Вось мы ведаем, што ён ужо меў некалькі пратаколаў за матэрыялы на YouTube канал, і вось зараз зноў яго затрымалі ў паставах, склалі пратакол, будзе суд, а потым будзе яшчэ адзін, яшчэ раз яго выклікалі на пятніцу. То бок, паводле вашага меркавання, зараз ідзе зачыстка такое поля самых актыўных журналістаў перад так званым усенародным сходам. Так, для гэтага свята не для ўсіх улады рыхтуецца актыўна. Зміцер Лупач вельмі заўважная фігура ў сваім раёне, робіць добрыя сюжэты, і да таго гэта мяне здзіўляе, бо Міністэрства інфармацыі давала як бы тлумачэнне, што YouTube не з'яўляецца сродкам масавай інфармацыі. І, значыць, за размяшчэнне матэрыялу на Ютубе нельга прыцягваць да адказнасці па артыкулу 22.9. Але, Аліна, я хочу зазначыць, што тут проста безмежжа ідзе, ні пра якія законы, ні пра якія тлумачэнні немагчыма казаць. Проста ідзе загад. Ці штосьці можа абараніць нашых журналістаў? Вось як мы можам іх дапамагчы? Ірына, ці ёсць штосьці, што можа дапамагчы ім спрацаваць і дазволіць працаваць далей, бо мы ведаем, што наперадзе сапраўды вельмі важныя падзеі. З арыштам нашых дзяўчынак вялікая хваля салідарнасці па ўсім свеце. Мне падаецца, што і людзі, і ўсе сусветныя меды, і палітыкі мусяць зазначыць той факт, што свабода слова проста забіваецца ў Беларусі. Як сам факт. І журналісты стаяць пад вялікую пагрозу, іх проста хапаюць на вуліцы і беспастаўна кідаюць за краты.
Іра, яшчэ такое вось апошняе пытанне. Калі падсумаваць увесь гэты прэс рэпрэсій супраць Белсату, ці можаш агучыць некаторыя лічбы з апошняга пра тое, як улады рэпрэсуюць нашых журналістаў? Ну, по выніках 2020 года наши журналисты агулам адседзелі па адміністратыўных арыштах амаль год. Яны правялі за кратамі. Катя і Даша фактычна кожная па 3 месяцы знаходзіцца ў турме. У гэтым годзе уже один наш калега уже адбыў 15 сотняў, ну і цяпер 25 сотняў на дваіх, гэта Дмітрий Солтан і Любоў Лунёва. Просто гэтыя лічбы варта ўсвядоміць, колькі журналісты нашы правялі за кратамі. Ну, за кратамі гэта адно, мы таксама атрымліваем штрафы, атрымліваем канфіскацыі, так? Тое, што адбылося з Алінай Скрыбуновай, у іх канфіскавалі амаль усю тэхніку таксама, каб зачысціць. Яны улады спрабуюць спаралізаваць працу, пакідаюць без кампутараў. Яны выдатна ведаюць, што гэта асноўны наш інструмент для працы, кампутары і камеры. Як бы, ну, грошы вялікія сплочваюцца, то бишь, ну, усе магчымыя механізмы ціску цяпер накіраваныя на працу ўсіх незалежных медыяў і ў тым ліку вельмі актыўна на нашых калегаў-белсатаўцаў. Дзякуй вялікі, Ірына. Гэта была Ірына Слаўнікава, афіцыйная прадстаўніца Белсату ў Беларусі. Дзякуй за вашу працу, за тое, што вы трымаецеся там, мы будзем дапамагаць, як зможам. Але я хочу заклікаць усіх нашых гледачоў, бо зараз журналістам можа быць рэальна кожны. Вы можаце дапамагчы нам у працы. Калі вы бачыце, з'яўляцеся сведкам нейкіх падзеяў, калі ласка, зафіксуйце гэта на свой телефон, здыміце відэо, зрабіце здымкі, дасылайце нам гэта праз чат-боты, альбо праз іншыя сродкі камунікацыі. Гэта зрабіць дастаткова проста. Дасылайце нам все, будьце нашымі журналістамі, бо вы нашыя вушы, вочы там, дзе няма нашых журналістаў, там, дзе яны не могуць быць, можаце быць вы. Тым часам у клетцы для злачынцаў 2 нашыя журналісткі. Наступнае паседжанне адбудзецца 16 лютага. Нашы рэдакцыйныя калежанкі Кацярына Андрэева і Даша Чульцова ўжо амаль 3 месяцы застаюцца ў ізалятары за сумленнае выкананне сваіх прафесійных абавязкаў. Паводле абвінаваўцы, дзяўчыны здзейснілі злачынства шляхам агучвання інфармацыі. А мы, да журналісцкія арганізацыі, кажам, яны распавядалі праўду. Мы ведаем, што нашыя журналісткі сумленна выконвалі свае прафесійныя абавязкі. Кацярына – чалавек, які не здольны, в прынцыпе, здзейсніць нейкае правапарушэнне, тым больш злачынства. Как они там? Хорошо. И какая атмосфера в зале, да. Атмосфера хорошая. Добрый настрой за собачку. Яна усміхаецца, у яе вочы гараць, яна добра выглядае. Заказны палітычны працэс, таму ў мяне няма спадзеву, што нехта з 1100 суддзей, які ёсць сёння ў Беларусі, яны маюць маральнае права называцца суддзёй. Калі ў адной частцы вёскі ляжыць асфальт, то тут застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Страх пройшоў, выходжу на кожны марш. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам і запускалі неаднаразова дрон. Катю і Дашу выкралі наўпрост з працоўнага месца. Трымайцеся і як мага хутчэй выходзьце на волю.
Мы працягнем тэму медыяў. Інфармацыйны рэсурс Куку трапіў у апалу. Спачатку Міністэрства інфармацыі заблакавала быццам бы за экстрэмізм сайт Kuku.org, а потым рэдакцыя пераязджала на новыя дамены з крэатыўнымі назвамі, але іх паступова баняць. Чым так неугодна Куку уладам, паразмаўляем з дырэктаркою выдання Сашай Раманавай. Саша, добры вечар. Добрый вечер. Пад якой даменай зараз вы працуеце? Зараз мы працуем пад даменай собачка.help. Але мяне турбуе, што ўлады пачалі вельмі хутка нас баніць, таму што учора мы былі kukold.org і гэта працягнулася увогуле суткі. І, мабыць, сабачкі таксама не вельмі доўга пражыць, але ва ўсялякім выпадку мне здаецца, што вось гэтыя жудасныя навіны з сферы журналістыкі, якія зараз у Беларусі, якія без слёз на вачах немагчыма назіраць, мы такой глыток некага пачуцця гумару, таму што мы гатовыя кожны дзень пакупаць гэтыя дамены, каб паляпшаць настрой хоць немножечка нашым чытачам. Ну, шкада, што яны не жывуць доўга. У вас былі там Міністэрства інфармацыі ЛОЛ, здаецца, так? Мінінформ ЛОЛ, так, гэта рэкардсмен, ён пражыў амаль месяц. А так яны, раней яны жылі 1 тыдзень, вось як па такі, як распісанне. А зараз так, зараз што-то яны пачалі жыць вельмі... Ну, магчыма, што гэта звязана з тым, што агулам узмацняецца ціск на журналістаў. Мы бачым вось гэтую судовую расправу над нашымі журналісткамі. Мы чакаем таксама судзілішча над Кацярынай Барысевіч. То бок вось гэты ціск на незалежных журналістаў узмацняецца. Сёння быў ператрус таксама у Малішэўскага. Нашых журналістаў проста штодня хапаюць, кідаюць. Саш, што рабіць? Як жыць, як інфармаваць людзей, бо мы ж не можам спыніцца, ні мы, ні вы. Ну, бачыш, нам-то з табой прасцей, таму што мы ў бяспецы, а шмат нашых калегаў знаходзіцца ў Мінску і павінны рабіць. І мне падаецца, чаму яны героі? Таму што яны працягваюць рабіць тое, што яны робяць. Я не ведаю ніводнай гісторыі журналіста, які да жніўня 2020 працаваў журналістам, а пасля паглядзеў на гэта ўсё і сказаў: да пабачэння, я лепш, не ведаю, у IT сыйду, хоць сітуацыя з IT не многім лепш, чым сітуацыя з журналістыкай, яны проста з'язджаюць. Вось таму, што мы можам толькі падтрымліваць нашых калегаў у Мінску, толькі жадаць, каб гэта ўсё як мага хутчэй скончылася, таму што няма ніякага немагчыма знайсці вось прычыну, чаму гэта можа працягвацца больш, чым, я не ведаю, яшчэ там месяц, 2, 3. Гэтая сістэма, мне падаецца, што канец ужо блізка. Ну, нам всім бы хацелася, канешне, каб як найхутчэй адчыніліся і дзверы турмаў, каб мы пабачылі тых людзей, якіх трымаюць там абсалютна беспадстаўна. Мы ўсе бы хацелі, каб спыніўся гэты неверагодны тэрор і гвалт, але пакуль сітуацыя выглядае, што, на жаль, затрымаць гэтай машыны тэрора ў нас не атрымоўваецца. Заўтра пачынаецца ўсебеларускі народны сход, які таксама будзе важнай медыяльнай падзеяй. І вось акурат здаецца, што перад гэтым сходам яны таксама узмацнілі гэты ціск на журналістаў, таму і сабачку хіба што будуць душыць. Да, магчыма, але вось у нас ужо ёсць некалькі новых даменаў, таму гэта зусім не праблема, і будуць душыць сабачку. Надо яшчэ, мабыць, сказаць, што мы же існуем на адрасе, вось, напрыклад, з іншых краін нас можна чытаць па адрес на асноўным дамене, мы існуем, гэта kuku.org,
але для таго, каб людзі ў Беларусі мелі доступ да незаблакаванага рэсурса, каб яны не павінны былі карыстацца VPN, мы вось гэтым атракцыёнам займаемся, пакупаем просто дамены, каб, ну, ведаеш, гэта як дэцэнтралізацыя пратэста, як вось людзі ў Беларусі, то, што яны робяць, гэта дэцэнтралізацыя, і няма адзінага цэнтру, так і мы, няма адзінага дамена галоўнага, таму што мы можам існаваць на десятках іншых. Ну, гэта абсалютна цікава. Я думаю, што это унікальны досвед. В прынцыпе, вось вы адзіная медыя, якой працуеце па такой схеме зараз. Так, мы адзіная медыя, таму што, ну, гэта ж не мае ніякага ні бізнес, гэта не патрэбна ні для чаго. Ты нават падлічыць, колькі цябе чытае на дамене собачка.help не можаш, таму што сістэмы за такі кароткі кавалачак часу, які табе дае гэта Мінінформ, немагчыма гэтай лічбы нават уявіць. Але мы лічым, што для чытача, мабыць, гэта карысна. Мабыць, чытач гэта... Як гэта можна нават сачыць за тым, што вы так хутка змяняеце? Дзе вы паведамляеце пра гэта? В Тэлеграме? В Тэлеграме, в соцсетках, у Фейсбуку, ВКонтакце, дзе мы яшчэ ёсць, у Інстаграме таксама Куку, вось паведамляем, як нас можна знайсці сёння. Але, я гавару, каб не згубіцца, дык можна адчыняць праз VPN просто kuku.org, і сайт будзе выглядаць цалкам нармальна. Цалкам так. Ну, вы камерцыйная медыя. Вы жывеце як звычайна. Як можна існаваць зараз медыям камерцыйна ва ўмовах вось такога татальнага ціску? Ніяк. Я не ведаю, як вы... Як вы жывеце? Ну, то бок працуеце в мінус? Ну, мы працуем... Як гэта можна сказаць? Ці альтруістычна просто, за ідэю? Ну, мінус. Я не ведаю, як адказаць на гэта пытанне. Ну, мы працуем, мы чакаем. Лепшых часоў. Лепшых часоў, так. В тым всім, што адбываецца, вельмі важная журналісцкая салідарнасць. Вельмі важна, я думаю, што вось гэта сапраўды зараз адбылося. Тое, што адбылося з беларусамі, вось калі мы все аб'ядналіся ў жніўні, я думаю, што цяпер гэта адбываецца з беларускімі журналістамі. Калі раней мы адчувалі, што мы больш канкурэнты, а цяпер мы больш разумеем, што мы можам прыкрываць спіну адзін аднаму. Гэта менавіта так, і гэта адзінае, што у атмасферы гэтага жаха, ну, как-то, можа, не ведаю, не той, што радаваць, але супакойвае. Таму што, да, журналісты незалежных медыа зараз трымаюцца адзін за аднаго, і вось калі ўсё скончыцца, ўжо не будзе, как раней, калі мы там вырашалі адносіны і крытыкавалі адзін аднаго. Я думаю, што гэта як у цудоўным фільме «Касабланка», «It is the beginning of the beautiful friendship». Гэта пачатак вельмі прыгожага сяброўства, так. Ну, спадзяемся, што так будзе. Вось сапраўды ваш рэсурс дае тое, гэта дае надзею, дае усмешку, і гэтага нам зараз вельмі не хапае. Так, усім нам бачыць нейкі свет у канцы тунэля. Дзякуй, Аліна. Дзякуй вялікі. З намі ў студыі была Саша Романова, дырэктарка Куку, і The Village Беларусь. Мы все трымаем кулакі, трымаем пальцы за незалежных журналістаў. Ужо паўгода беларусы змагаецца за свабоду і змены. Супраць працуе дыктатура, якая мацавалася гадамі. Святлана Ціхамоўская падсумавала, чаго мы разам дасягнулі, і рэпрэзентавала беларусам стратэгію перамогі. Нацыянальная лідарка лічыць неабходным налажваць дыялог з прыхільнікамі старой сістэмы, але прызнае, чаго нам не стае. Нам не хватает ресурсов и диалога со сторонниками старой системы. Ресурсы Лукашенко – это кредиты от России, неразорванные госконтракты, сборы из провластных профсоюзов и наших налогов. А главное – это силовики и чиновники, которые не могут от него уйти, потому что мы не предлагали им альтернативы. Мы думали, что раскол элит приведет нас к победе, но у них нет единства элит.
Есть страх повязанных одной преступной цепью людей. Лукашенко держится на том, что марает репутацию милиции и судей, прокуроров и министров и убеждает их, что народ хочет расправы над ними. Но народ не хочет мести. Народ хочет справедливости. В Новой Беларуси нам всем придется сделать работу над ошибками. Нам нужно будет осознать произошедшее не только за полгода, но и за 26 лет. Дать право на честный суд тем, кто совершал преступления, и принять тех, кто честен перед белорусами. И это работа для всех нас. Мы все переоценили рациональность Лукашенко. Он превратил страну в лагерь только ради еще нескольких месяцев у власти. Мы полгода пытались достучаться до человека, который не был готов вести переговоры. А значит, сейчас нужно действовать иначе. Поэтому нам и не нужно получить больше ресурсов, чем у них. Нам нужно больше ресурсов, чем сейчас у нас. Больше профессионалов, больше силовиков, которые уже уволились или помогают бороться с режимом изнутри. Больше платформ и структур, которые представляют голос народа. Больше акций солидарности. Больше международных партнеров. Больше внутренней и внешней поддержки. Больше информационных площадок и каналов. Больше инструментов безопасности. Чтобы добиться всего этого, мы публикуем стратегию победы белорусов. Она учитывает, как много мы уже сделали и что мы можем еще больше. И пространства для действия в ней хватит всем. Вы можете объединяться с коллегами и вместе выходить из госпрофсоюзов. Вы можете участвовать в сходах и форумах, которые созданы для настоящего общественного обсуждения. Вы можете развивать свои дворовые или районные сообщества, чтобы готовиться к массовым протестам, собирать свидетельства коррупции и проводить независимые расследования, поддерживать политзаключенных на судах и помогать их родственникам, переводить их истории на другие языки и отправлять в иностранные СМИ, налаживать диалог со знакомыми, которые работают в госучреждениях на любых уровнях, отказываться выполнять приказы начальства, если они нарушают ваши права или права других белорусов. Создавать группы и чаты в соцсетях и листовки с антипропагандой, чтобы все бабушки в вашем подъезде прекратили смотреть государственные каналы. Если мы все включимся в работу, к концу весны у нас будет сильная позиция для диалога. И тогда в мае мы начнем переговоры с представителями старой системы. Як вы разумееце права на свабоду слова, выказвання, збірання, распаўсюду інфармацыі, гарантаванага нам у тым ліку Канстытуцыі? Як вы ацэньваеце сітуацыю са свабодай слова ў нашай краіне? Пра гэта мы запыталі жыхароў Віцебску і прапаную паслухаць іх адказы. Все весьма печально. Поэтому все замалчивается, а где есть свобода слова, сразу же находится на человека статья. У нас много чего в Конституции написано, но вы же знаете, что у нас не действуют некоторые нормы Конституции. Или действуют они избирательно. Для кого-то они действуют, для кого-то не действуют. Наверное, нет. Свободы слова в Беларуси нет. Полное отсутствие, полный беспредел, абсолютное беззаконие. Не дают нам говорить то, что мы хотим. У нас нет своего выбора, ничего. У нас только все навязывают, если... Я так считаю. Лжи в наше время очень много, как вы говорите, фейки. Я человек старого поколения и не приемлю даже это слово. У нас есть русская ложь. Ложь, вранье, которой сейчас очень много. Право на свободу слова, наверное, то, что говорить правильно и то, что нужно. В данном случае у нас сейчас в государстве. Вот. А так, конечно, наверное, у каждого свое понимание. Пра новы этап нашай агульнай барацьбы мы паразмаўляем з Франакам Вечоркам, дарадцай Святланай Ціханаўскай у замежнай палітыцы, які ўжо з намі на сувязі. Франак, добрый вечар. Добрый вечар. Я бы хацела распачаць нашу размову з беспрэцэдэнтнага ціску на журналістаў. Вось зараз сапраўды новы віток. Мы выдатна разумеем, канешне, чаму гэта адбываецца, але давай я яшчэ раз абмяркуем, чаму Лукашенко так баіцца праўды.
Кожны дыктатар баіцца праўды, таму што журналісты яны распавядаюць пра рэпрэсіі, пра тое, што адбываецца з палітычнымі рашэннямі, пра карупцыю, пра непразрыстасць, усё тое, у чым паграз рэжым Лукашэнкі. І падчас падзеяў жніўня, верасня, кастрычніка менавіта журналісты, як грамадзянскія, так і прафесійныя, яны сталі крыніцаю тых сведчанняў пра гвалт, пра злачынствы рэжыму, пра катаванне на Акрэсціна. І тое, што адбываецца цяпер, гэта помста, гэта нешто іншае, як помста журналістам за іхнюю працу. І, на жаль, мы не можам абараніць нашых журналістаў. На жаль, мы бачым, што судзяць Чульцову, Андрэеву, многіх іншых, катуюць у турмах, а мы не можам іх вызваліць. І міжнародная супольнасць таксама бяссільная. Рэжым гэта бачыць, Лукашенко бачыць і працягвае нападаць. І сённяшнія обшукі, напрыклад, у Малішэўскіх, гэта сведчанне, што Лукашенко не спыніцца ні перад чым. Выглядае на тое, што Лукашенко бярэ новых закладнікаў рэжыму, так проста кожнага дня з'яўляюцца людзі, якія пакутваюць за абсалютна надуманых прысудаў. Мне так падаецца, што таксама вось апошнімі днямі гэты прысуды, якія людзі атрымоўваюць за абсалютна такія міфічныя выракі там за фіранкі, там за то, што там кінуў штосьці, кветачку ці штосьці у міліцыянта. Людзі атрымліваюць гады калоніі. Ці гэта азначае, што калі мы гэтага не спынем, Беларусь можа пераўтварыцца ў Паўночную Карэю тут у сярэдзіне Еўропы? Ну, я бы сказаў, не ў Паўночную Карэю, хутчэй за ўсё ў Туркменістан. За культам аднае асобы, дзе праводзяцца фіктыўныя усебеларускія сходы, у якія ніхто не верыць, куды зганяюць урачоў, чыноўнікаў, нейкіх актывістаў і партработнікаў, дзе толькі адзін чалавек мае права выступаць на тэлебачанні, і толькі ён мае права вырашаць, каму у турме сядзець, а каму будаваць кар'еру. На жаль, мы бачым вось гэтыя абсурдныя прысуды сведчаннем таго, што сістэма знаходзіцца, рэжым знаходзіцца ў глыбокім крызісе і заганяе ў гэты крызіс усю краіну. У крызіс палітычны, крызіс эканамічны, крызіс дыпламатычны ў тым ліку, таму што Беларусь практычна ізаляваная ад усяго свету. Сапраўды, Беларусь ізаляваная. Мы ведаем па статыстыцы, што Александр Лукашенко фактычна сустракаецца з прадстаўнікамі адной краіны. Святлана Ціханаўская мае кантакты і з'яўляецца прызнанай лідаркай у больш як 40 краінаў. І гэта той чалавек, які прарывае гэтую дыпламатычную блакаду, якую Александр Лукашенко сваімі дзеяннямі за 26 гадоў ён згатаваў усім беларусам. Якія планы Святланы Ціханаўскай вось на дыпламатычным вось гэтай сцэне на бліжэйшы час? Мы ведаем, што перад намі сапраўды вельмі адказная вясна. Вось што вы плануеце? Напэўна, все таксама чакаюць на візіт Святланы Ціханаўскай у Злучаныя Штаты. Ці ёсць нейкая інфармацыя па таму, ці Святлана збіраецца туды паехаць? Мне здаецца, што цяпер самае важнае гэта тое, што адбываецца ўнутры Беларусі, на вуліцах беларускіх гарадоў, у дварах, у тым ліку новыя ініцыятывы самаарганізацыі, з тачкамі, якія пакуль што трымаюцца, нягледзячы на беспрэцэдэнтны ціск кіраўніцтва. Тое, што адбываецца на Беларусь, Калі ці Гродна, Азоце, это таксама гэта жахліва, гэта таталітарызм, калі рабочых за іхнюю стачку ці за ўдзел у стачцы караюць. Міжнародная салідарнасць важная, яна можа прыцягваць увагу, міжнародная супольнасць можа аказваць дапамогу, могуць падтрымліваць незалежныя медыі, могуць выдаваць рэзалюцыі, могуць ціснуць на рэжым, але ўсё роўна гэта не будзе мець ніякага значэння, калі ціск не будзе адбывацца знутры самой Беларусі. І задача міжнароднай групы Святланы Ціханаўскай і самой Ціханаўскай гэта падымаць тэмы, падымаць праблемы беларусаў, якія ўнутры Беларусі. На сённяшні дзень ключавым момантам з'яўляецца вызваленне палітвязняў. Сёння, калі кожны дзень працягваюцца канвееры судоў, калі судзяць журналістаў, потым пачнуць судзіць Бабарыку, Ціханаўскага і так далей, вельмі важна ставіць пытанне рубам, ставіць пытанне перад прэзідэнтамі нацыянальных, прэзідэнтамі краінаў, перад парламентамі розных дзяржаваў, перад еўрапейскім звязам. Проста пытанне, калі вы магутныя міжнародныя структуры, дапамажыце вызваліць палітвязняў. Палітвязні у той колькасці, у тых умовах, якія яны ўтрымліваюцца ў Беларусі, гэта ганьба не толькі для краіны,
а для ўсёй Еўропы. І таму цяпер расповеды пра гісторыі палітвязняў, пра гэтыя жахлівыя прысуды – гэта галоўная задача для Ціханаўскай. І бліжэйшыя паездкі, сустрэчы, званкі, яны прысвечаныя менавіта гэтаму. Але я так разумею, што гаворка пра гандаль палідзняволенымі не ідзе, правда? Якая вось тут пазіцыя штаба Святланы Ціханаўскай? Мы лічым, што гандлю палітвязнямі быць не павінна. Лукашенко нас вяртае ў парадыгму, у якой Беларусь апыналася пасля выбараў 2006 года, пасля выбараў 2010 года, калі палітвязняў абменьвалі на зняцце санкцыяў. Калі адных пакідалі ў турме, адных выпускалі, спрабавалі раскалоць беларускае грамадства. Такога быць не павінна. Вызваленне палітвязняў – гэта перадумова да пачатку дыялога. Мы ўсе разумеем, што крызіс у Беларусі не можа быць вырашаны без перамоваў, без дыялогу. Але гэты дыялог пачнецца тады, калі ўсе удзельнікі гэтага дыялогу будуць на свабодзе. І Ціханаўскі, і Бабарыка, і Статкевіч, і Някляеў, і, канешне, і Севярынец. І, канешне, тыя журналісты, і тыя блогеры, тыя актывісты, якіх затрымлівалі летам. Толькі калі усе будуць за гэтым круглым сталом, а не так, як на ВНС, сагнаныя чыноўнікі, якія не могуць сказаць «не». Толькі тады мы пачнем размаўляць пра новыя выбары і пачнем весці размовы, якім чынам вырашаць палітычны крызіс. Канешне, мы таксама не прымаем, я так разумею, дыялогу на Крэсціна, так, дзе выбіраюць тых людзей, з кім Александр Лукашенко размаўляе. Вось хацела б яшчэ звярнуцца да выступу Святланы Ціханаўскай, дзе яна абвяшчае стратэгію перамогі і кажа, што сапраўды ў траўні плануецца дыялог з уладамі. Вось якім чынам вы плануеце з імі размаўляць, пакуль вось гэтых сігналаў пра тое, што яны з вамі хочуць размаўляць, няма? Сапраўды сігналаў вельмі мала. Тая камунікацыя, якая была у Святланы Ціханаўскай з прадстаўнікамі рэжыму, яна была вельмі халодная, вельмі сімвалічная і не прывяла ні да чога. Потым рэжым казаў, што гэта ўвогуле быў не дыялог і не перамовы. Апошнія некалькі месяцаў Лукашенко засеў у бункеры, не вядзе ніякіх размоваў, максімальна нейтралізуе любыя згадкі пра тое, што існуе каардынацыйная рада і пра тое, што нейкія пратэсты ў краіне працягваюцца. Мы ж павінны настаяць на тым, што няма іншага выйсця, чым вось гэтыя, уласна, перамовы пра новыя выбары. І таму мы з аднаго боку працягваем ціск на рэжым, калі яму проста стане нявыгадна захоўваць статус-кво, а з іншага боку пакідаем нейкія пляцоўкі для перамоваў. Не хочуць прадстаўнікі рэжыму гаварыць з Ціханаўскай, ёсць каардынацыйная рада. Не хоча Лукашенко гаварыць Ціханаўскай. Калі ласка, ёсць эліты, прадстаўнікі бізнесу, прадстаўнікі сілавікоў. Будзем гаварыць тады таксама з імі. Мы павінны скарыстацца ўсімі спосабамі, праверыць усе варыянты, паглядзець, хто гатовы, хто больш адкрыты да размовы, і іх запрасіць да ўдзелу. Я думаю, што да траўня, чаму менавіта травень выбраны, гэта год ад пачатку беларускіх пратэстаў. Менавіта ў траўні ў 2020 годзе пачалася выбарчая кампанія. Да траўня эканамічны крызіс, таксама санкцыі, накладзеныя на лукашэнкаўскія прадпрыемствы, пачнуць даваць плён. Эканамісты прагназуюць ужо істотныя зрухі і магчымую дэвальвацыю да траўня. Ну і плюс травень это ўжо будзе цёплы час, гэта будзе 4 месяцы пасля абвяшчэння новай стратэгіі, і да гэтага часу, я думаю, што ўсе бакі саспеюць, каб пачаць дыялог па вырашэнні крызісу. Святлана Ціханаўская казала таксама пра тое, што ёсць абсалютнае адзінства паміж рознымі акторамі дэмакратычных сілаў, паміж НАУ, паміж фондам Цэпкалы, паміж штабам Святланы Ціханаўскай. Вось ці сапраўды яно ёсць? Ці сапраўды вось вы бачыце адзіны шлях і гатовы працаваць на адно выйсце? Бо шмат такіх пытанняў узнікае ў гледачоў, людзей, які сочаць за палітычным жыццём. Ну, абсалютнага адзінства быць не можа, таму што у розных палітыкаў, палітычных актараў розныя погляды, розныя дынамікі, розныя меседжы, розныя спосабы камунікацыі. Каардынацыйная рада стваралася як пляцоўка для перамоваў, таму яны больш інклюзіўныя, асцярожныя ў сваёй рыторыцы. Павел Латушка і ягоная каманда НАУ, яны заўжды больш смелыя ў сваёй рыторыцы. Святлана Ціханаўская, як сімвал і лідар беларускага народу, павінна ўсіх аб'ядноўваць. Яна заўжды будзе па цэнтры. Таму гэтая стратэгія, якая многім не падабаецца сваёй неканкрэтыкай, яна мае на мэце аб'яднаць усе іншыя пляны. Каб тыя, хто
працуюць у розных кірунках, з знешнеэканамічным ціскам, унутраным, арганізацыяй акцыяў, каб яны ўсе працавалі ў адной стратэгіі. Нам увосень трэба было сканцэнтраваць намаганні, каб біць па Лукашэнку праз вуліцу. Зараз зімой і ўвесну у нас з'явілася шмат новых інструментаў, каб гэтае супрацьстаянне зрабіць больш эфектыўным. І гэтая стратэгія сістэматызуе ўсё тое, што ўжо і так робіцца і павінна рабіцца яшчэ больш і яшчэ лепш. То бок, дзе зараз знаходзіцца вось галоўны такі штаб, галоўны цэнтр, дзе прымаюцца рашэнні адносна таго, якім шляхам пойдуць дэмакратычныя сілы Беларусі? Цэнтр не мяняецца. Цэнтр – гэта Менск і беларускія гарады. Там энергія пратэсту, там жывыя людзі, якія рызыкуюць кожны дзень, выходзячы на вуліцу, якія рызыкуюць сваёй свабодай, сваім здароўем. Калі выходзяць людзі на дваровыя маршы, яны не ведаюць, ці вернуцца дадому, ці абдымуць сваіх дзяцей. Многія выходзяць кожны дзень, як апошні перад пасадкай. Многія бяруць цёплыя рэчы ў турму. Там цэнтр жыцця, там цэнтр пратэсту, там цэнтр рэвалюцыі, і Лукашенко яго не можа здушыць ужо 6 месяцаў. Тое, што робіцца з Вільні і Варшавы, гэта маленечкая частачка. Мы не можам адсюль кіраваць пратэстамі ці арганізаваць рэвалюцыю. Мы можам падтрымліваць, мы можам стымуляваць, можам неяк сінхранізаваць дзеянні тых, хто ў Беларусі. Але нам даводзіцца слухаць двары, мясцовыя супольнасці, ініцыятывы, тых людзей, якія застаюцца ў полі, якія менавіта сам пратэст гэта падтрымліваюць. Ну і, безумоўна, нам застаецца міжнародная дзейнасць, каб падтрымаць намаганні тых, хто зноў жа знаходзіцца ў Беларусі. Ні Вільня, ні Варшава, ні Рыга, ні Берлін ніхто не вырашыць нашых праблемаў, вырашыць толькі беларусы, а мы зробім так, каб гэты голас у тысячу разоў узмацніць. Ці у вас уже быў кантакт з Румасам? Не было кантакту з Сергеем Румасам. Але вы спрабуйце навязаць, бо ўсё ж такі гэта дастаткова цікавая фігура, пра якую кажуць, што, быць можа, нават Масква магла бы в пэўным сэнсе прыняць яго як аднаго з тых асобаў, якія могуць весці перамовы. Таму я думаю, што было бы варта з ім скантактавацца. Вы спрабавалі хаця бы ці не? Мы спрабуем камунікаваць з усімі, хто пакінуў лукашэнкаўскую сістэму, альбо хто выехаў з Беларусі, хто падзяляе нашыя каштоўнасці, нашыя погляды, будь то чыноўнік, сілавік. Безумоўна, мы выходзім, мы камунікуем, мы працуем з імі. Франак, заўтра пачынаецца усенародны сход беларускі. Які будзе адказ Святланы Ціханаўскай на гэтую фактычна паказуху, на гэтую такую селектарную нараду вялікую, такое свята, якое Лукашенко рыхтуе сабе за кошт падаткаплатнікаў беларускіх. Чым вы адкажаце? Ці будзеце заклікаць людзей на пратэсты? Што гэта будзе? Гэта цырк, шоу, спроба Лукашэнкі атрымаць дадатковую легітымнасць ад сагнаных няшчасных чыноўнікаў і супрацоўнікаў дзяржсектару. Не будзе ён праводзіць ніякіх рэформаў і прымаць важных рашэнняў. У Лукашэнкі складаная сітуацыя. Яму сёлета нельга рабіць нічога. Бо што б ён не зрабіў, рэформы, рэферэндумы і так далей могуць справакаваць пратэсты. Таму ён вырашыў зліць канстытуцыйную рэформу, на якой настойвае Масква, што, дарэчы, Маскве і Крамлю не вельмі падабаецца. Я думаю, што ў бліжэйшы час Крэмль дасць ясна зразумець, што паводзіны Лукашэнкі іх не задавальняюць. І вось, магчыма, гэтая бліжэйшая сустрэча Пуціна і Лукашэнкі, яна будзе менавіта пра тое, чаму Лукашенка зліў рэформу, якую абяцаў. А што тычыцца ВНС, то гэта будзе бенефіс Лукашэнкі, ягоная прамова аб перамозе над злымі сіламі, над рэвалюцыяй. Мы падтрымліваем усіх, хто выходзіць на пратэсты. Мы падтрымліваем заўжды тых, хто рызыкуе сваёй свабоды. Але заклікаць з Вільні ці Варшавы гэта ж не зусім маральна. Бо тыя людзі, якія пратэстуюць, яны прымаюць рашэнне самастойна, пратэставаць ці не. І я ўпэўнены, што людзі будуць на вуліцах. Франак, з'явілася платформа «Сход», які мае быць альтэрнатывай для ВНС-у. Ці штаб Святланы Ціханаўскай мае нейкае дачыненне да гэтай ініцыятывы ці не? Офіс Святланы Ціханаўскай падтрымліваў гэтую ініцыятыву, хаця не валодае і не ўдзельнічае наўпрост. На ёй будуць выбраныя прадстаўнікі, якія будуць абмяркоўваць праекты рэформаў Канстытуцыі, заканадаўства.
ну, гэта дадатковы інструмент грамадскай дыскусіі. І гэта не той ВНС, дзе людзей зганяюць гвалтам, а гэта платформа, дыскусійная дошка, форум, дзе людзі свабодна, нязмушана могуць абмяркоўваць візію будучай Беларусі. Сёння сваю стратэгію перамогі агучыў таксама Павел Латушка, дзе распавёў між іншага пра рэферэндум, які мае адбыцца ўвесну. Спачатку вось лічбавы рэферэндум, потым, быць можа, нават і рэальны рэферэндум. Але Павел не сказаў пра тое, чаго ён бы меў датычыць. І вось гэтае пытанне з вамі абмяркоўвалася, ці вядома штосьці болей, чаго мае датычыць такі рэферэндум? Безумоўна, абмяркоўвалася. І Павел Латушка прэзентаваў свой план у межах агульнай стратэгіі, прапанаванай Святланай Ціхановскай. І ўсе гэтыя праекты кампаніі, яны будуць дзесьці рэалізоўвацца непасрэдна НАУ, дзесьці рэалізоўвацца ў супрацы з іншымі структурамі, суб'ектамі і актарамі палітычных працэсаў. Задача гэтага рэферэндума зноў жа даць людзям магчымасць абмеркаваць, удзельнічаць, галасаваць і прымаць рашэнне. Тое, што Лукашенко нас пазбавіў, гэта права выбару. Ён пазбавіў нас прасторы для свабоднай дыскусіі, для абмеркавання. І такія рэчы, як сход, як рэферэндум, як ініцыятывы Валера Цапкала, яны павінны гэтыя пляцоўкі для дыскусіі вярнуць. Якія будуць пытанні, гэта будуць вырашаць самі людзі. Я думаю, што павінны быць тыя пытанні, якія найбольш хвалююць, і якія дапамогуць нам зноў жа выйсці з палітычнага крызісу, у які нас загнаў Лукашенко. Паводле даследавання, якое апублікаваў Інстытут міжнародных стасункаў Чэтнам Хаус, недавер Лукашенку выказвае 60% апытаных. Ці ты лічыш, што гэта рэальныя лічбы? Тут... Паводле вашай інфармацыі, так, як вы валодаеце? Даследчыкам заўжды відней. І калі даследчыкі кажуць, значыць, яно так і ёсць. Я думаю, што Лукашенку беларусы ўжо даўно адмовілі ў даверы і пратэстамі, і галасамі на выбарах 9 жніўня. 60% там, ці 80%, гэта ўжо іншае значэнне. Адназначна Лукашенко выбары прайграў, адназначна завёў краіну ў крызіс, у тупікі. Зноў жа я паўтаруся. Мы не шукаем проста перамогі над Лукашенко. Мы шукаем шляхі для вырашэння крызісу. І мы бачым, што Лукашенко ёсць віноўнікам гэтага крызісу, і ён зараз замінае Беларусі выбрацца з гэтай зацяжной крызіснай сітуацыі. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Вільні быў Франак Вечорка, дарадца Святланы Ціхановскай у замежнай палітыцы. Усяго добрага. Дзякуй. Як вы думаеце, чаму за ўвесь час здушэння сілавікамі пасля выбарчых пратэстаў не была распачатая ніводная крымінальная справа па фактах гвалту сілавікоў над мірнымі грамадзянамі? Пра гэта мы запыталі жыхароў Бабруйску. Потому что это его команда. Понятное дело, что это беспредел. То есть, если будет заведено уголовное дело, сразу же прокурора снимут с должности. Потому что такие уголовные дела нельзя заводить. Вопрос остается-то все, мы об этом все спрашиваем. Почему так? Недовольны мы обстановкой этой. А я за законность в любом случае. Я за законность. С одной стороны должна быть законность, и с другой. Может, сходит с рук. Потому что это силовики, наверное, государства. И только по одной причине, потому что им повышают зарплаты на 10-12% с 1 февраля. Как же можно взять и обрубать тех руки, которые тебя защищают? Ну, конечно, неправильно. Все это прекрасно понимают. Запугали так, что бесполезно. Байпол – ініцыятыва беларускіх сілавікоў, якія кінулі выклік сістэме. Ад іх мы даведваемся пра зверствы і сапраўдныя настроі ў шэрагах карнікаў. Прадстаўнікі Байпол правялі першую двухдзённую канферэнцыю. Хто там прысутнічаў, якія пытанні разглядаліся, пра гэта перад эфірам я паразмаўляла з Ігорам Лобанам. Игорь, добрый вечер. Добрый. Вы провели первую великую нараду инициативы Байпол. Колькі людей на ёй присутнічала и чему вы вырашили провести это, не ў онлайн формате, як зараз у часах пандемии принято, а все ж таки вырашили сустрэцца и поглядеть один одному в очи? Да, действительно такая встреча произошла, потому что уже давно назрела необходимость встретиться, поговорить.
подвести какие-то промежуточные итоги и выработать те направления, в которых мы будем двигаться дальше. Почему не через интернет, а вживую? Потому что, во-первых, наша эта встреча заняла 2 дня, и, во-первых, это невозможно было бы организовать онлайн, во-вторых, проводить такую встречу онлайн было бы просто небезопасно. Поэтому мы решили собраться и поговорить именно лично. Ігор, а хто присутнічаў на гэтай сустрэчы, колькі было людзей і што яны прадстаўлялі, якія арганізацыі, у сэнсе, якія службы, можа так дакладней гэта акрэсліць? К сожалению, мы не будем называть численное количество людей, которые принимали участие в целях безопасности. Скажу, что среди присутствующих были именно руководители ячеек, можно назвать это так, на местах в том числе. Что касается служб, то это были разнообразные службы. Естественно, МВД, естественно, Следственный комитет и многие другие. Якая зараз колькасць тых супрацоўнікаў альбо былых супрацоўнікаў спецслужбаў і службаў, сілавых службаў Беларусі, якія дэкларавалі сваю прыналежнасць да байпола? Это сотни людей как бывших сотрудников, так и действующих. Причем, если говорить о службах, то мы можем говорить, пожалуй, обо всех силовых ведомствах, которые на данный момент действуют в Беларуси. Наколькі я арыентуюся, з вами супрацоўнічаюць, і гэта асноўная маса тых людзей, якія зараз яшчэ працуюць у службах. Это фактычна людзі робяць працу, рызыкуючы, скажем шчыра, сваёй свабодай нават. Одним из направлений деятельности организации есть именно работа с действующими сотрудниками. То есть байпол не предлагает людям увольняться из системы, потому что мы понимаем, что по тем или иным причинам для кого-то это невозможно, для кого-то это единственный источник заработка, у кого-то другие причины. Поэтому мы работаем и сконцентрированы на работе с силовиками, которые остаются именно в системе, потому что если ты не можешь уйти из системы, ты можешь помочь нам, находясь там. Если ты хочешь помочь Беларуси, сделай это. Байпол працуе ўжо некалькі месяцаў. Я думаю, што месяца 4 як арганізацыя. Якія асноўныя вынікі вашай працы за гэты час? Итоги, пожалуй, видны в нашем телеграм-канале. Это та информация, которую мы опубличили. Вместе с тем стоит отметить, что байпол ведет как гласную работу, так и негласную работу. То есть и именно вот на этой встрече, на этой конференции, можно ее так назвать, пришли к выводу о необходимости усиления, в том числе именно негласной работы. Які яшчэ галоўныя накірункі вашай дзейнасці плануеце на бліжэйшы час? Окей, тая праца, пра якую не вельмі можам сказаць публічна, гэта негласная праца, але што яшчэ, у якіх накірунках плануеце развівацца? Есть такая поговорка: хочешь рассмешить Бога, расскажи ему о своих планах. Но, тем не менее, вкратце я могу озвучить то, что, пожалуй, не будет ни для кого не секретом. Это, как я уже сказал, работа именно с действующими силовиками. Во-вторых, это будет продолжена работа по опубличиванию информации, которая должна быть доведена до сведения граждан Республики Беларусь. Это обеспечение безопасности как членов организации, так, вероятнее всего, мы разработаем инструкции по безопасности для других инициатив, поскольку мы знаем, это очевидно, что спецслужбы ведут разведывательную деятельность, направленную на уничтожение тех же дворовых сообществ. Мы предложим методы, которыми можно воспользоваться, дабы избежать этого. Немаловажным направлением деятельности будет работа в рамках международного сотрудничества. Подробности будут раскрыты позже. Кроме того, на данный момент часть организации сконцентрирована на работе по так называемой универсальной юрисдикции. Уже есть примеры возбуждения уголовных дел в Литве. Не так давно начато досудебное расследование в Чехии.
И работа продолжается на возбуждение таких дел в других странах. Так, мы уже інфармавалі наших гледачоў пра тое, што распачаліся гэтыя справы ў Літве і ў Чэхіі. Які сэнс гэтай міжнароднай юрысдыкцыі? Ці сапраўды яна можа мець нейкае практычнае прымяненне, нейкім чынам паўплываць на тых людзей, якія яшчэ знаходзяцца ў гэтай злачыннай сістэме ў Беларусі? Безусловно, это имеет огромное значение. И значение именно в том, что преступники будут установлены и рано или поздно объявлены в розыск. В той же Чехии расследование, насколько мне известно, ведется в отношении руководителя Гродненского ОМОНа господина Кравцевича. Поэтому господин Кравцевич, когда в следующий раз решит слетать в отпуск куда-нибудь в Египет или в Турцию, должен дважды подумать, вернется ли он оттуда или окажется за решеткой и будет экстрадирован в Европу. То бок, калі распачынаецца такая справа, гэта азначае, што гэтыя асобы будуць пададзены ў міжнародны вышук. І гэта значыць, што фактычна яны не змогуць пакінуць тэрыторыю Рэспублікі Беларусь. Так гэта выглядае? Они смогут покинуть территорию Республики Беларусь, но я думаю, что им нужно делать это с оглядкой, потому что есть страны, которые, да, действительно будут их задерживать и выдавать стране, которая запрашивает этой выдачи. Дякую вам вялікі за размову. Дякую вам. До побачення. Шановне гаспадарство, вось інфармацыя літаральна з апошняй хвіліны. Генеральная пракуратура Рэспублікі Беларусь адрэагавала на запыты беларусаў на тое, ці чырвона-белы сцяг будзе прызнаны экстрэмісцкай сімволікай і заявіла, што яны атрымалі вельмі шмат такіх зваротаў. Вось іх на адказ. Прызнанне матэрыялаў экстрэмісцкімі ажыццяўляецца судом у адпаведнасці з законам Рэспублікі Беларусь аб супрадзеянні экстрэмізму. Так што глядзіце, наступны суд, ну можа не наступны, але будуць судзіць за экстрэмізм бела-чырвона-белых сцяг. Тым часам нашыя гледачы, партызаны Фрунзенскага раёну даслалі нам відэа, у якім нагадваюць пра рэальныя вынікі выбараў і пра тое, што мы не здамося. Дзякуем за гэта відэа, якое мы зараз пакажам, а вам дзякую за тое, што гэтую гадзіну правялі разам з намі. Я, Аліна Коўшак, развітваюся. Не забывайце, што белыя чайкі са взглядам арла цяпер гэта мы. Слышишь, палят барабаны, это гроза, это гроза. У тех, кто стоял в стороне, открылись глаза, стали близки вера, надежда и боль, надежда и боль. Бог, не играй в молчанку, небо нам приготовь. Солнце встает, солнце, неси нам тепло. Три черепахи против стаи волков. Лето костры раздувает после длинной зимы. Белые чайки со взглядом орла, теперь это мы. Со взглядом орла, теперь это мы. У Беларусі ад сёння яшчэ 7 новых палітвязняў. Цяпер людзей, якія знаходзяцца ў турмах, выключна з-за палітычных поглядаў, 246 асобаў. Серада, 21 гадзіна, ў студыі Кірыл Смеглікаў і пра важнае ў сённяшнім выданні. Хто і навошта едзе на ўсебеларускі сход? Удабелка, душой і сэрцам за цябе.
Российская окрестина под Москвой. Это камера в подвале, которая вообще не камера, а по сути как просто распределитель. Рассчитана на 10 человек, они там 25 человек без матрасов, без постельного белья. Траціна беларусаў лічыць, што Бабарыка лепш Лукашэнкі. Сацыялагічнае даследаванне ад Chatham House. По большому счету, белорусское общество за последние полгода оно утвердилось в своем желании, чтобы власть Беларуси изменилась. Да пачатку ўсебеларускага народнага схода застаюцца апошнія гадзіны. Інтэрнэт поўніцца патрыятычнымі ролікамі у зялёна-чырвоных колерах, а ў дзверы да грамадскіх актывістаў грукаюць міліцыянты. Што адбываецца напярэдадні гэтага мерапрыемства і да чаго заклікае еўразвяз афіцыйны Менск, распавядзе Надзея Бельская. У сталіцу, як на свята, гэтак праводзілі Тамару Казакевіч, дэлегатку ўсебеларускага народнага сходу ад Кастрычніцкага раёну Гомельшчыны. Удабелка, душой і сэрцам за цябе. 2400 агульная колькасць дэлегатаў. Яшчэ варта ўлічваць 300 гасцей, якім таксама трэба даць прытулак на 2 дні, бо сход запланаваны на 11 і 12 лютага. Мінулы паводле падлікаў Еўрарадыё каштаваў беларусам больш як 3,5 мільярды рублёў. З аднаго боку, закон аб рэспубліканскіх і мясцовых сходах дае магчымасць кіраўніку краіны ладзіць такія падзеі ў любы момант. З іншага, легітымнасць і легальнасць прэзідэнцтва Лукашэнкі, мякка кажучы, пад пытаннем. Еўразвяз заклікае афіцыйны Менск замест такіх нарадаў пачаць сапраўдны дыялог для урэгулявання сітуацыі ў краіне. Каардынацыйная рада таксама выступіла з заклікам да дэлегатаў падняць насамрэч важнае пытанне – рэпрэсіі, забарона бел-чырвона-белага сцяга, гвалты і катаванні. Стать ближе к народу еще не поздно. Совесть сильнее страха. Расія ў першыя месяцы пасля выбараў неаднаразова заклікала Лукашэнку пачаць дыялог з апанентамі. Цяпер у Крамлі выказваюць спадзеў, што ўсе праблемныя пытанні абмяркуюцца заўтра і паслязаўтра менавіта на сходзе. Какие бы мы органы не создавали, какие бы функции мы им не придавали, что бы не было записано в Конституции и в прочих документах, значения не имеет. Та структура власти, которая у нас сложилась, изменится вот в данный момент при добавлении какого-то нового института, новой структуры не может. Тем более такой аморфный, как Всебелорусское народное собрание. Але пакуль адным свята легітымнасці, іншым пераслед. За некалькі тыдняў да сходу, асабліва апошнімі днямі па ўсёй краіне затрымліваюць актывістаў. Сёння паводле адміністратыўнай справы ў лідзе забралі гарадзенскага грамадскага актывіста Ежы Григенчу. Пратакол на яго склалі яшчэ падчас суда паводле крымінальнай справы супраць Вітольда Ашурка, які атрымаў 5 гадоў адразу паводле 2 артыкулаў: удзел у групавых дзеяннях і гвалт над міліцыянтамі. Я думаю, что меня выкликают в связи с тем, что был суд над Ашурком, да, по 23-34. Ну, они там хотят приписать то ли пикет, то ли массовое собрание. Хотя это мы поехали поддержать друга только. Я там не кричал, не бился, ничего не делал. Праўда, як кажа сябра рады праваабарончага цэнтру «Вясна» Валянцін Стэфановіч, затрыманні, штрафы, арышты надзвычай. Жорсткія прысуды – гэта новая шэрая беларуская рэчаіснасць. Зараз затрыманні не адбываецца кожны дзень. У нас прысуды выносяць фактычна по некалькі ў дзень і по 15, по ледзь не по 20 крымінальных працэсаў адбываецца штодня. Таму на гэтым фоне вылучаць выпадкі нейкіх затрыманняў вельмі складана. У нас, в прынцыпе, сітуацыя поствыбарчы перыяд, яна катастрафічная. Першапачаткова ўлады намагаліся дадаць усебеларускаму народнаму сходу канстытуцыйныя паўнамоцтвы, але хутка адмовіліся ад такіх планаў, што ёсць наўпроставым парушэннем галоўнага закону краіны. Надзея Бельская, Белсат. Амаль траціна беларусаў лічыць, што добрым прэзідэнтам стаў бы змешчаны ў следчым ізалятары Віктар Бабарыка. На другім месцы паводле даследавання брытанскага каралеўскага інстытуту міжнародных стасункаў Chatham House апынуўся Лукашенка. Што праўда, пра недавер яму заявілі адразу 60% апытаных, і яшчэ траціна спадзяецца, што Лукашенка пакіне пасаду да канца года. По большому счету, белорусское общество за последние полгода
оно утвердилось в своем желании, чтобы власть Беларуси изменилась. Они все так же не хотят того, чтобы в Беларуси продолжалось насилие на улицах, и они все так же хотят, чтобы в стране произошли изменения. При этом то, что мы видим на протяжении последнего полугода, что по большому счету ценностные изменения в белорусском обществе за последние полгода, все, что произошло, это произошло где-то в августе, в сентябре. С того времени белорусское общество в своем большинстве остается довольно стабильным. Таксама паводле даследавання не змянілася меркаванне большасці пра тое, што гвалт падчас разгонаў быў неабгрунтаваны і яго трэба спыніць. Апрача гэтага з брытанскага даследавання вынікае, што пераважная частка беларускага грамадства не ставіцца адмоўна да бел-чырвона-белага сцягу. У сваю чаргу ўжо іншыя даследнікі з аналітычнага цэнтру КОМ з нібыта праведзенага адмыслова да усебеларускага народнага сходу апытання сцвярджаюць, што ўзровень даверу Лукашэнку цяпер складае 66,5% запытаных, а больш за ўсіх яго падтрымліваюць у войску і царкве. Ну а тым часам нашых калегаў Любоў Лунёвую з метра Солтана пасадзілі пад арышт за дробнае хуліганства. Іх затрымалі падчас выканання працоўных абавязкаў. Яны запісывалі вулічнае апытанне. Пра рэпрэсіі супраць журналістаў і грамадзянаў агулам распавядзе Ярослаў Стешак. З журналістаў робяць хуліганаў. Абураюцца нашыя калегі, што прыйшлі на адміністратыўны працэс у суд савецкага раёну сталіцы. Любоў Лунёву з метра Солтана затрымалі ў панядзелак каля філармоніі, калі здымачная група Белсата ладзіла вулічнае апытанне, і з тых часоў іх трымалі за кратамі. Цяпер судзяць паводле артыкулу 17.1. Это просто нечаканный артыкул, дробное хулиганство у дачынення наших калегаў. Нібы яны у будынку Руса поводили себя хулиганскую, кричали, размахивали руками и называли милициантов фашистами и карниками. Ну, як бы выступают сведками міліцыянты. Як выявілася, што міліцыянты гэты выступаюць на ўсіх судах з аднолькавымі прозвішчамі. Суддзя Марына Фёдорова, вядомая праваабаронцам сваім удзелам у палітычных працэсах і жорсткімі выракамі, прысудзіла Дмітрию Солтану 15 дзён арышту, а Любові Лунёвай 10. Людей просто так забрали с улицы, просто так написали на них заявление, что они в РУВД типа ругались. Судья явно слышал уже свидетельствования милиционеров и, понимая об этом, ничего тоже не предприняла. Напярэдадні ў Менску распачаўся суд па крымінальнай справе адносна журналісткі Кацярыны Андрэевай і аператаркі Дар'і Чульцовай. Іх вінавацяць у арганізацыі дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак, толькі за відэастрым з плошчы пераменаў, калі міліцэйскі спецназ разбураў народны мемарыял Роману Бондаренку. Працэс працягнецца 16 лютага. Свободы слова в Беларуси нет. Полное отсутствие, полный беспредел. Абсолютное беззаконие. Все замалчивается, а где есть свобода слова, сразу же находится на человека статья. У Віцебску вялізны штраф 870 рублёў мусіць заплаціць Тацяна Юхо. На мінулым тыдні яе затрымалі з выпускам газеты «Віцебскі веснік», канфіскавалі 500 асобнікаў. Пасля прэзідэнцкіх выбараў газета выходзіць у фармаце «Сам выдату». Артыкул такі ж, як супраць большасці белсатаўцаў, 22.9, дзейнасць СМИ без дазволу. Задержали меня милиционеры, сказали, что был звонок, распространяется информация, содержащая сведения против милиции и ОМОН. Адміністратыўны вырак вынесла суддзя чыгуначнага раёну Віцебску Алена Цыганкова. Тацяна Юхо будзе абскарджваць рашэнне ў абласным судзе. Сёння ж у Віцебску прайшла серыя ператрусаў у актывістаў. Тацяну Туравец жорстка затрымалі, абвінавацілі ў супраціве і абразе міліцыянтаў. Шукалі гранаты і наркотыкі, кажа яе дачка Ангелина. Обыск был где-то в 1:30 ночи. Значит, приехало много людей, она их не впускала. И сказала, где понятые, где кто, никого не было. И они все равно ломились в дом. Мама сказала, никого не пустит, ее угрожали наручниками. Но, как мы позже узнали, ее повязали в наручники. Суддя Михаил Зубеня присудил штраф 870 рублёў. Почему судья не заметил, что все показания свидетелей записаны слово в слово, под диктовку.
Я дала пояснение, что, видите, они ничего не могли, то, что они показали. Все оперативники врут, защищают себя. А пасля суда Татьяну затрымалі паводле падазрэння ў незаконным абароце наркотыкаў. Крымінальны артыкул 328. Праваабарончая супольнасць прызнала палітвязнямі яшчэ 7 асобаў. Агулам у Беларусі цяпер 246 вязняў сумлення. Ярослаў Стешык, Белсат. Працягваем аб'ектыў. Аналаг беларускага Акрэсціна месціцца ў ваколіцах Масквы ў вёсцы Сахарова. Цэнтр часовага ўтрымання замежных грамадзянаў выглядае і функцыянуе як сапраўдная турма. Аднак будаваўся для тых, каму прысудзілі дэпартацыю з краіны. Цяпер сюды звозяць затрыманых на акцыях пратэстаў. Центр часовага ўтрымання замежных грамадзян пад Масквой у вёсцы Сахарова, што па Троіцкам, усё часцей называюць аналагам беларускага Акрэсціна. Увогуле, Сахарова гэта не турма, а шматфункцыянальны міграцыйны цэнтр. Праўда, тут жа і калючы дрот, вышка на тэрыторыі, аўтазакі ў ланцугу стаяць на ўезд. Зараз сюды пачалі звазіць затрыманых на акцыях пратэсту з Масквы, таму што ў звычайных ізалятарах скончыліся месцы. Сюды трапілі людзі, якія падчас свайго шпацыра ў Сахарова скандавалі «Путін – злодзей». Путін! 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 Ура! Умовы ўтрымання ў цэнтры не нашмат лепш за расповеды тых, хто перажыў Акрэсціна. Да арыштаваных не дайшлі некалькі тысяч камплектаў бялізны, якія прадстаўнікі грамадскай назіральнай камісіі перадалі яшчэ 6 лютага. Людзі спяць на брудных ложках, матрацы смярдзяць. Появилась информация уже изнутри камеры у кого-то из задержанных была возможность связаться по телефону. Они мельком обмолвились, это камера в подвале, которая вообще не камера, а по сути как просто распределитель. Рассчитаны на 10 человек, они там 25 человек без матрасов, без постельного белья. Затрыманыя наракаюць на здзекі жорсткае абыходжанне з боку мясцовых ахоўнікаў установы. По словам наших, так сказать, коллег по автозаку, он из Солнцевского отделения. Когда мы просили его дать нам воды из пакета, который был наш, он вставал перед решеткой, открывал свою воду и жадно пил ее, глядя на нас. У ноч на 10 лютага пакінуць сцены Сахарова павінны былі некалькі дзесяткаў арыштаваных, аднак іх адмовіліся адпускаць да раніцы. Да 8 гадзін для міграцыйнага цэнтру быў усталяваны блокпост. Паркаваць транспарт дазвалялася на адлегласці не бліжэй за 150 метраў ад уваходу. Людзям, якія збіраюцца выйсці з Сахарова ўвечары 10 лютага, следчы камітэт пагражае крымінальным пераследам і новымі арыштамі. І ў першую чаргу гэта датычыцца удзельнікаў відэа «Путін – злодзей». Вольга Гоманова, Зміцер Кажурын, Белсат. Жанчыны, монахі, студэнты супраць вадамётаў і слезатечнага газу. Што адбываецца ў М'янме на 10-й дзень вайсковага пераварота і супраць чаго пратэстуюць жыхары краіны? Разбіралася Ірына Дарафейчук. Тысячы пратэстоўцаў выйшлі на вуліцы гарадоў М'янмы пасля таго, як учора паліцыя жорстка разагнала ўдзельнікаў пратэстаў супраць вайсковага перавароту ў краіне. Дэманстрацыі ў Непідо, сталіцы М'янмы, а таксама ў найбуйнейшых гарадах Янгоне і Мандале адбываюцца ўжо 5-й дзень запар, нягледзячы на каменданцкую гадзіну, ды забарону збірацца больш як у 5. Учора паліцыя ўжывала вадамёты, гумавыя кулі ды страляла ў паветра, каб разагнаць пратэстоўцаў. Паведамлялася пра сур'ёзныя раненні і дзесяткі арыштаў. Мы ладзім дэманстрацыю, каб паведаміць усяму свету, што трэба дапамагчы М'янме і яе грамадзянам. М'янма хоча быць вольнай. Вайскоўцы М'янмы зладзілі дзяржаўны пераварот і захапілі ўладу пасля дэмакратычных выбараў. Мы хочам, каб вайскоўцы пагадзіліся з вынікамі выбараў, бо Аун Сан Су Чы перамагла на выбарах. Народ М'янмы паўстае, бо хоча, каб Аун Сан Су Чы яго ачорила.
Вайскоўцы кіравалі М'янмай каля паўстагоддзя. У 2015 годзе да ўлады прыйшла Нацыянальная ліга за дэмакратыю на чале з Аун Сан Су Чы. На выбарах летась у лістападзе партыя вайскоўцаў зноў зазнала паразу. Вайскоўцы абвесцілі выбары сфальсіфікаванымі, не падаўшы доказаў фальсіфікацыяў. 1 лютага, у першы дзень працы новага парламенту, вайскоўцы захапілі ўладу, абвесцілі надзвычайны стан тэрмінам на год, затрымалі лідарку кіроўнай партыі ды чальцоў ураду. Лідар вайскоўцаў, галоўнакамандуючы Мін Аун Ляйн, упершыню выступіў з тэлезваротам у панядзелак, праз тыдзень пасля перавароту і на трэці дзень пратэстаў, паабяцаўшы новыя выбары і пераход улады да пераможцы. З асуджэннем выкарыстання сілы супраць пратэстоўцаў выступіла Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў. Наши коллеги в Украине выказывают серьезную заклопоченность в связи с поведомлениями про уживание силы супраць демонстрантов. Сталый координатор ООН в гуманитарных пытаниях Уля Альмгрен закликал силы бяспеки поважать правы человека и основные свободы, лучно с правом на мирные сходы и свободу меркавання. И он подкрэсліў, что выкарыстанне непропорцыйнай силы супраць демонстрантов недопушчальное. Бок народу М'янмы занялі і Злучаныя Штаты Амерыкі. Нам зразумела, на чыім мы баку. Мы падтрымліваем дэмакратычна абраных прадстаўнікоў народу М'янмы. Мы падтрымліваем народ М'янмы, які цяпер мірна выходзіць на вуліцы, каб ажыццявіць свае універсальныя правы. Мы падтрымліваем іх. Рада ААН у справе правоў чалавека плануе ў пятніцу адмысловую сесію, прысвечаную сітуацыі ў М'янме. Ірына Дарафейчук, Белсат. І вяртаемся ў Беларусь. Моцны снег, завею, снежныя заносы абяцаюць сіноптыкі на заўтра. Абвешчаны памаранчавы ўзровень небяспекі, на дарогах дзее спецыяльны план пагода. Кіраўніцтву гарадзеншчыны выдалі рыдлёўкі. Сталічным жа чыноўнікам даручылі выдаць розны снегаачышчальны рыштунак менчукам. З падрабязнасцямі Вольга Старасціна. Прыгожая, снежная, морозная зима. Толькі камунальнікі не чакалі, што ў лютым можа выпасці снег. На Градзеншчыне сёлета ажно 27 дарожнікаў і камунальнікаў прыцягнулі да адказнасці за нерасчышчаныя ў тэрмін дарогі. Прыклад барацьбы са снегам падало найвышэйшае мясцовае кіраўніцтва. Шчаслівы трымае ў руках шуфель былы міністр здароўя, а цяпер кіраўнік радзенскага аблвыканкаму Уладзімір Каранік. А вось і былы міністр унутраных справаў, а цяпер памочнік прэзідэнта, інспектар па Гарадзенскай вобласці Юрый Караю. Прыбіралі найважнейшыя месцы ў горадзе, дарогу паміж будынкам КДБ і пастарункам міліцыі, ды ваколіцы райвыканкаму. У акно напярэдадні выглянуў і сам Лукашенко. Зимы всегда были не зимами, а в этом году настоящая зима. Лопаты ў рукі не ўзяў, але даў параду сталічнаму кіраўніцтву. Надо, чтобы люди сами подключались к уборке. И четко людям сказать, слушайте, вот ситуация такая, вот эта территория за вами. Мы запыталіся ў менчукоў, ці дасталі яны ўжо лопаты, ці набылі снегоуборачную тэхніку, каб прыбіраць сталіцу. У меня только детская лопатка. Нет, у меня только на даче лопата. Поэтому у меня нечем убирать. И даже детских нету. Это их работа. Мне же никто не помогает на моей работе, правильно? Молодежь нужно привлекать, студентов, школьников. Так і робяць. Гледачы нам даслалі відэа. Молодцы. Фигачим, место коммунальщика. Правильно, все правильно. Гэтак са снегам справіліся. Як адзначыў Лукашенко, усё ж не завея стала нечаканасцю, а... Неожиданность для нас в том, что люди жалуются, мы мониторим интернет по всем каналам. Адзін з такіх каналаў – сайт Лукашэнкі. У абноўленай яго версіі з'явілася рубрика «Пісьмо президенту». Кожны ахвотны можа адправіць паведамленне. Мне хотелось написать. Шел бы он уже на пенсию. Чтобы он, наверное, закруглялся бы. Потому что мы уже от него устали. На пенсию пора, пусть отдыхает, и все. Почему мы мало зарабатываем? В магазинах все растет, а мы копейки получаем. Провести новые выборы. Ну, это, наверное, отпустить политзаключенных. Я чтобы он жил 100 лет и никогда не умирал. Уменьшить число чиновников, да? А те, кто останется, хвосты прикрутить. Я бы ему написала, спасибо ему, что сильно добрую пенсию пенсионерам дал, что не знаешь, куда ее сунуть. Ему
мнение людей, я думаю, неинтересно. Прынамсі, заклікі, што ўжо паўгода гучаць у інтэрнэце ў незалежных медыях ды на беларускіх вуліцах, не выконваюцца. Кожны дзень мы выходзім, каб было святлей, каб была краіна для людзей. Вольга Старасціна, Белсат. Больш інфармацыі, у тым ліку і пра надвор'е, чытайце ў нашым тэлеграм-канале. А адразу пасля аб'ектыву праграма «Размова». Усебеларускі нацыянальны сход. Навошта ён патрэбны і што праз яго імкнуцца паказаць улады. Пра гэта ўжо зусім неўзабаве, а ў студыі працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару, заставайцеся з Белсатам.